Падчас прыемных адпускоў у лясы прыцягвае маліна. У Беларусі шмат дароў, але галоўны з іх жанчына. Яна палёў не ўкраса, ці васількоў і траў духмяных. Яе пшанічная каса, узор палотнаў палатняных і сімвал малявых карцін людзей вялікіх і натхнёных. Ёй к твару сетачка маршчын ад дум і клопатаў штодзённых. Яна устойліва нясе сваю таленавітасць працы, выконвае заданні ўсе і пусціцца ад шчасця ў танцы. Яна і захавальнік ачага паўночных зорак у небе сяйных, яшчэ сям'і сваёй слуга і ўзор бязмежнага кахання. Жыццёвы сэнс і моц ядра, чысценька дзён светабудовы, грамадскі дзеяч і сястра, і перамог вянок лаўровы. Роднае слова, з малых дзён чуем у цябе змачаных вуснаў. Ты тлумачыш нам усе дзівы свету, якія дзіцячае вока бачыць навокал сябе першы раз. І табе выказваем мы свой дзіцячы жаль, крыўду, жаданне, радасць. Што можа быць даражэй сэрцу чалавека, як пачуць сябе роднае слова ў чужой старане? Здаецца, быццам з далёкай чужыны пераносіш ты нас у родны край, родную вёску, дзе мы ўзраслі, дзе першыя думкі складалі. Ты быццам цэмень звязваеш людзей, ты даеш ім найлепшы спосаб разумець адзін аднаго, адной думкай жыць, адной долі шукаць. Хто адрокся мовы бацькоў сваіх, хто ўздзеў чужую апрамку, той адышоў ад народу далёка-далёка. Ён чужы у роднай вёсцы і ў сваёй сям'і. Да нашай моладзі звяртаемся мы з гэтымі словамі. На вас, моладзі, ляжыць вялікая павіннасць развіваць далей родную мову, узбагачаць свой народ знаннем і культурай. Вы здабываеце навуку для сябе, дык дзяліцеся ёю з тымі, хто для вас цяжкай працай здабывае кусок хлеба. Толькі не кідайце роднай мовы, бо запраўды для свайго народа тады вы ўмёрлі. Мейце сілу і адвагу усюды дзяржацца роднага слова. Мейце смеласць усюды голасна казаць па-свойму.